Добрый дзень, шановнае спадарства, шановныя сябры. 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. Сёння будуць наступныя 5 падзеяў. 7 траўня 25 гадоў, як забілі Юрія Захаренку. 10 траўня наступ войскаў РФ на Харкаўскую вобласць. 12 траўня прэзідэнцкія выбары в Літве. 11 траўня 18-годдзе перамогі в бітве пад Монте-Касіна. І 8 траўня 79-я гадавіна заканчэння Другой светнай вайне в Европе. 7 траўня была вельмі трагічная дата. 25 гадоў, як был забіты адзін з лідараў беларускай апазіцыі, былы міністр унутраных справаў Беларусі Юрий Захаренко. Гэтае забойства адбывалася ў жахлівым 99 годзе, калі былі забітыя і Віктор Ганчар з Анатоліем Красовскім, памер лідер беларускай апазіцыі Геннадзь Карпенко, загінуў в автокатастрофе лідер беларускіх прадпрымальнікаў Арнольд Печерскі, адбываліся іншыя смерці. Тады впершыню в Беларусі сказали про эскадроны смерти. Я хотел бы сказать только некалькі рэчаў, звязанных с этой вельмі сумной датой. Юрий Захаренко яшчэ знакаміты тым, что на мітынгах супраць Лукашэнкі ён агучыў такі лозунг, які ёсць актуальны і сёння, что Беларусю мусіць кіраваць закон, а не пахан. Вот на вялікі жаль мы бачым, что праз 25 гадоў пасля яго забойства в Беларусі цалкам беззаконне, і гэтае беззаконне пераходзіць і на дзейнасць беларускай дыаспоры на вялікі жаль. І сведчаннем гэтаму з'яўляюцца тыя дэмакратычныя працэдуры, калі іх можна назваць дэмакратычнымі, которые мы все можем бачыць, калі беларусы практычна пазбаўлены права выбіраць не толькі ўладу, але ж і сваіх прадстаўнікоў. За іх гэта все робяць зусім іншыя. І, натуральна, самае трагічнае в гэтай даце тое, што забойцы Юрія Захаренка, яны не толькі не наказаны, але у меня няма ніякай упэўненасці, што калісьці адбудзецца суд па гэтай страшнай справе і што будуць пакараныя вінаватыя. Чаму? Таму што, в адрозненне ад всех іншых, я лічыў, што лідараў беларускай апазіцыі в 1999 годзе забівалі спецаддзелы Москвы па просьбе Александра Лукашэнкі. Гэтая версія грунтуецца як на тым, што забойства палітычных лідараў адбываліся в той час па ўсіх краінах практычна СНД, адбываліся яны в тым ліку і фармаце так званого знікнення, калі знікаў палітык і чакалі, якая будзе рэакцыя, в залежнасці ад рэакцыі уже альбо его забівалі, альбо недзе выкідывалі, як это было в Молдове. І другі момант, тому што менавіта гэтую страшную тэму эскадронаў смерці заўсёды яшчэ выкарыстоўвала Москва, і двойчы в 10 і в 19 годзе гэта было звязана з тымі рэчамі, якія яны хацелі выбіць ад банды Александра Лукашэнкі. Сітуацыя абсалютна страшная, і, натуральна, 25 гадоў таму назад мы былі глыбока перакананыя, што будзе все зусім па-іншаму, зусім не так, як сёння. І Юрий Захаренко, не гледзячы на тое, што ён быў в камандзе этого злачынца Александра Лукашенко падчас трагедыі прэзідэнцкіх выбараў 1994 года. І он таксама уже в беларускай гісторыі як змагар за правы і свабоды беларускай нацыі. Бо гэтыя словы, которые я уже працытаваў, яны вельмі каштоўныя для кожнага беларуса. Бо беларусы, в адрозненне ад всех іншых нацыяў, яны сапраўды людзі, якія ведаюць, што мусіць быць закон, і рана ці позна замест беззаконня лукашэнкаўска-пуцінскай банды вернецца в Беларусь права, закон і свабоды. В тым ліку і права
беларусаў выбіраць уладу. Тое права, якога Беларусь пазбаўлена в далёкім лістападзе 1996 года, і за гэтае права в першую чаргу і загінуў Юрый Захаренко. Светлая памяць. Свой да свайго па свае. 21 траўня, дзень палітвязня, ужо трэці год, як был забіты в турме Вітольд Ашурак. Запрашаю о 18 гадзіне, вітрына Дома Всходнего, пляц Конституции 6, Варшава. Мы памятаем, мы не даруем. Свой да свайго па свае. 10 траўня пачаўся, в ноч на 10 траўня пачаўся наступ расійскіх войскаў на поўначы Харкаўскай вобласці. Гэта вельмі сур'ёзная падзея. Расійскія войскі не вельмі вялікай колькасці перасеклі дзяржаўную мяжу паміж Украінай і Расіяй і пачалі захоп тэрыторыі Украіны. Я хотел бы нагадаць некалькі рэчаў, што гэтыя тэрыторыі былі акупаваны Расіяй в 22 годзе, але ж в выніку контрнаступу ЗСУ, які, я думаю, был яшчэ звязаны з пэўнымі геапалітычнымі дамоўленасцю. Я не выключаю, што дамоўленасці былі не толькі на ўзроўні Москвы, то гэтая тэрыторыя была вызвалена. Хотел бы нагадаць, што Киев праводзіл такую інфармацыйную прапагандовую кампанію, знайшоўшы хорошых расейцаў. Гэта РДК, Легіён Свабодная Расія, Сібірскі батальён, праводзячы такія дробныя рейды на тэрыторыі Белгародскай і Бранскай вобласці і імітуе, што быццам бы в Расіі адбываюцца нейкія сур'ёзныя падзеі. Вось якраз наступ расійскіх войскаў на Харкаўскую вобласць, падзея вельмі сур'ёзная. Па-першае, яно адбываецца той момант, калі ЗСУ і так маюць праблемы, в тым ліку і па асабоваму складу. Нагадал бы, што ГУР Украіны давал, што на межах Харкаўскай вобласці каля 50 тысячаў расійскага войска і каля 30 тысячаў войска на межах Сумской вобласці. Не ведаю, ці правдзівыя гэтыя лічбы, бо тое, што адбываецца апошнім часам ва Ўкраіне, для меня гэта адназначная параза Захада. Акрамя всего іншага, гэта ёсць в пэўнай ступені параза спецслужбаў Украіны. Зразумела, СБУ, бо все-таки СБУ пачыналася з КГБ УССР, але ж тут дастаткова вялікія памылкі дапускаў і ГУР. Так вось, чым небяспека гэтага наступа? Менавіта ў тым, што, на мой погляд, адбываецца рэкагнасцыроўка, праглядаецца, наколькі гатова абарона Украіны вздоўж расійска-украінскай мяжы. Вот бачыце, такая тотальная вайна. Страшная вайна ідзе, адначасна існуе дзяржаўная мяжа, хаця і выглядзе нейкай шэрай зоны. І тут есть пагроза для Беларусі, таму што калі расійскія войскі будуць праводзіць паспяховыя аперацыі на поўначы Харкаўскай вобласці, то непазбежна будуць удары нанесены з боку Расійскай Федэрацыі па Сумской і Чарнігаўскай вобласцей. І ўзнікне зноў тое пытанне, пра якое мы казалі ў 22 годзе. Гэта прымушэнне лукашэнкаўскага войска да агрэсіі ва Ўкраіну. Таму што мяжа паміж Расіяй і Беларусію, яна вельмі працяглая. Тут можна сказаць, што сітуацыя ў Беларусі значна пагоршылась в параўнанні з 24 лютым 22 года, калі 97% мусіць беларускага насельніцтва катэгарычна не хацела ваяваць за кошт прапаганды расійскай, за кошт памылак Кіева, які асуджае менавіта в афіцыйнай прапагандзе беларускі народ, то сітуацыя ўжо не такая, як была в 22 годзе. Пры гэтым мы не до конца ведаем, што адбываецца в войску, лукашэнкаўском войску. Это не беларускае войска, тому што в Беларусі кірует банда, і натуральна гэтая банда кірует у лукашэнкаўскім войскам.
Калі кіравацца открытыми крыніцамі, то там теперь 60 тысяч штыкоў. Але ж я дапускаю думку, што ўжо рэальна нават больш, чым гэтая лічба. Чамусьці аналітыкі кажуць, што такая траціна гэтай колькасці здольна ваяваць. Чаму? Для меня до конца невядома, таму што ёсць яшчэ вельмі вялікая небяспека. Беларусы вельмі мілітарная нацыя. Яны заўсёды умеюць і будуць умець ваяваць. І на вялікі жаль, тут праблема ў тым, што заўсёды мабілізацыю праводзілі не беларусы. І праводзілася гэта мабілізацыя не в беларускіх інтарэсаў падчас і Першай, і Другой сусветнай вайны, и тех конфликтов, войсковых, которые проводил Советский Союз. На великий жаль, не является выключением и российско-украинская война. Абсолютно было необачливо, абсолютно было кепска то, что Беларусь вызнали краиной-агрессором. Атрымалась уникальная ситуация, что белорусов наказывают за то, что нават лукашенковское войско не воюет в российско-украинской войне. І таким чынам это таксама можа адыграць сваю кепскую ролю в тым, што все-таки лукашенковскае войска можа праводзіць такія аперацыі, якія мы бачым зараз на поўначы Харкаўскай вобласці. І калі в 22 годзе все было просто ясно, Москва не загнала лукашенковское войско не таму, што ёсць гэты злачынец Лукашенко, а таму, што вельмі вялікая была пагроза паўстання. Бо, яшчэ раз падкрэслю, абсалютная большасць беларусаў катэгарычна не хацела ўдзельнічаць у вайне. То зараз сітуацыя вельмі пагоршылася, як я ўжо казаў. Ніхто не фармуе тое, што беларусам трэба рабіць пры такім рашэнні Крамля, які будуць выконваць Лукашенко. І тое, што я зараз скажу, яно шырока не пойдзе. Бо весь свет рыхтуецца да Трэцяй сусветнай вайны, акрамя беларусаў. Злачынны загад Лукашэнкі азначае, што беларусам, які в лукашэнкаўскам войску, есть толькі адзіны шанец. Гэта знішаць тых камандзіраў, якія даюць далей загады лукашэнкаўска-пуцінскай банды, выкідываць сталінскія анучы і падымаць бела-чырвона-белыя сцягі. Таму што, калі это не будзе зроблена адразу, будуць вельмі вялікія страты і будзеце гінуць за інтарэсы вот гэтых пачвар Пуціна і Лукашэнкі. Все будзе вырашаць менавіта першыя гадзіны, таму што генералы все служаць Москве. Москве служаць больш, чым Лукашэнкі. Афіцеры збольшага таксама. Але салдаты, якім дадуць баявыя патроны, і частка афіцераў цалкам могуць зрабіць беларускі цуд, уратаваць Беларусь, уратаваць Европу ад Трэцяй сусветнай вайны, уратаваць чалавецтва. І гэта будет ясна адразу в першыя гадзіны, калі Кремль дацісне Лукашэнку. А покуль мы бачым, што адбываюцца страшныя баі ва ўкраіне, мы бачым, як адбываецца такі паўзучы расійскі наступ і на ўсходзе, і в Харкаўскай вобласці, і як квадратны кіламетр за квадратным кіламетрам вот гэта імперія зла адкусывае практычна у Украіны тэрыторыі. Я забылся мінулай перадачы назваць одну лічбу. Нацбанк Украіны, ён павелічыў прагноз колькасці бежанцаў за 24 год па выніках першага квартала. Іхні прагноз зрабіўся 200 тысяч грамадзян Украіны, якія уедуць за межы Украіны за 24 год. Думаю, што харкаўскі наступ России планавалася яшчэ дзеля таго, каб была значна павелічаная гэтая лічба. І натуральна, што пасля таго, як расійскія войскі пачалі баі на поўначы Харкаўскай вобласці, з Украіны ў 24 годзе з'едзе значна больш, чым 200 тысяч грамадзянаў. Яшчэ раз кажу, з 21 траўня чакаецца моцная інфармацыйная атака з боку імперіі зла
по ихней старой схеме, что ўлада в Украине несапраўдная. Беларусам трэба быць до гэтага готовым и разумець, что мы мусим падтрымаць Украину, не гледзячы на все помылки Зеленского, іншых кіраўнікоў Украины, не гледзячы на тое, что в адносінах да грамадзян беларусаў яны грубо парушаюць Конституцию Украины и международные пагаднення. Мы мусим быть супроць адвечного нашего ворога, российского империализма. И четко разуметь, что чем больше робится сучасная империя зла Российская Федерация, тем больше шанец по знішэнню всех европейских народов, в тым ліку и белорусов. Свой да свайго по свае. Шановные сябры, запрашаю на традыцыйную акцию белорусов Варшавы у неделю, а 14 гадзіне 19 траўня помнік Каперніка, Варшава. Свой да свайго па свае. Третье, гэта 12 траўня прэзідэнцкія выбары ў Літве, дзе адбыўся першы тур, была спроба чарговага рэферэндума па падвойнаму грамадству. Спачатку здавалася, што сённяшні прэзідэнт Літвы Гінтарас Наўседа пераможа яшчэ в першым туры, таму што не былі падлічаны яшчэ галасы выбаршчыкаў з буйных гарадоў Літвы. Але ж будзе праз 2 тыдні другі тур, в якім сённяшняму прэзідэнту будет супрацьстаяць прэм'ер-міністр, прадстаўніца кансерватараў. В прынцыпе, гэтыя два кандыдаты паміж сабой змагаліся в 19 годзе, але ж тады яны атрымалі крыху больш 30%. Зараз в першым туры перавага прэзідэнта Літвы. Ён набрал каля 44%, 18% прэм'ер-міністр. Мне заўсёды цікавыя былі выбары ў Літве, таму што іхняе заканадаўства вельмі падобныя на тыя прапановы, якія былі ад беларускай апазіцыі в Верховном Совете 12 склікання. І заўсёды, калі там адбываюцца парламенцкія ці прэзідэнцкія выбары, я в першую чаргу думаю пра тыя страчаныя магчымасці у беларускага народа, пра скрадзенае права, пра скрадзеную свабоду, пра скрадзенае права выбіраць уладу. Таксама там ёсць вельмі цікавы момант на гэтых выбарах, што не было назіральнікаў АБСЕ. Я лічу, што гэта памылка Літвы. Таксама лічу памылкай Літвы дыскрымінацыю грамадзян Рэспублікі Беларусь. І бачу вельмі вялікую пагрозу ў тым, што вот гэта лубянкаўская кампанія, якая была праведзена па Беларусі праз так званых літвінаў, яна знайшла такі же лубянкаўскі працяг в Літве праз так званы літвінізм. Гэта вельмі небяспечна, таму што такія гістарычныя рэканструкцыі, яны вельмі балюча б'юць той момант, калі Масква хоча знішчыць беларускі народ, калі Масква мае планы па захопу Літвы. Як знарок, менавіта на мінулым тыдні адбыўся такі інцыдэнт. Была інаўгурацыя, прысяга прэзідэнткі Паўночнай Македоніі Гардоны Селіноўскай-Даўковай. Яна сказала не Паўночная Македонія, Македонія, і пачаўся адразу вялікі скандал. Амбасадар Грэцыі пакінуў афіцыйнае мерапрыемства в Скап'е, сталіцы Македоніі, в знак пратэста. Еўраструктуры выразілі таксама свой пратэст. Я уже казал, что и парламентские, и президентские выборы в Македонии выиграли евроскептики. Вот как раз те силы, которые выиграют президентские выборы в Литве, они цалком были разгромлены в Македонии. На другое место вышли представники албанской меньшости. И отбывается такая незабавная речь. Покуль Греция с Паўночнай Македонией змагаются за великого Александра Македонского,
Причем насельніцтва одной и другой краіны вельмі мають такое слабое дачыненне до тых людей, які жили на тых землях в часы Александра Македонского, то в Македонии уже недзе каля 40% албанцев, большасць якіх мусульман. Греция, так само звычайная европейская краіна, это означает, что нараджальность вельмі малая. Это, между прочим, первая православная краіна, якая приняла законы про одностатевых шлюбах, не глядя на то, что кіруючий урад, кіруючая партия, яна по программе была супраць, лишь кому-то там в Брюсселе вельмі хотелось. И вот в этих всех серьезных проблемах абсолютно нечаканно возникают демарши, так кто ёсць сапраўднай Македонии. Той же самой, еще в больш жахливой пропорции, может быть в взаимоотносинах поміж литовским и белорусским народом. Это будет абсолютно страшно, бо так само певным маркером апошніх президентских выборов это то, что найбольш пророссийский кандидат, и он набрал свои голосы менавіта по сельских районах Виленщины. Это вельмі кепский момент. Хотел бы нагадать, что сельское насельніцтва Виленщины там нема людей практично, які себя лічаць белорусами. Абсолютная большасць лічаць себя поляками, частка литовцами. Хотя еще совсем недавно, 100 годов тому назад, этнічныя межы ішлі зусім по-іншаму. И там размаўлялі на белорусской мове. Але ж 20-е стагоддзе гэта все стерла. И мы бачым, что в той момент, калі вырашаецца лёс Литвы, калі вырашаецца лёс Беларусі, возникают политики, якія на пророссийских симпатиях таксама атрымліваюць голосы на выборах президента Литвы, что вельмі кепска. Тому віншую брать не нам литовский народ с тым, что есть магчымасць у литовцев выбирать себе уладу. И спадзяюся, что выборы будут отбываться згодна с Конституцией Литвы, згодна с теми положениями, якія были завоеваны братнім нам литовским народом в выніку борьбы за незалежность, в выніку борьбы с той империей зла, Советским Союзом, в якім мы разом были зневоленными. Сёння белорусы з'являюцца поневоленным народом. Литовцам про гэта не трэба забываться. Еще раз віншую всех громадянаў Литвы, что первый тур президентских выборов в Литве отбылся. Свой да свайго па свае. Шановные сябры, калі ласка, падтрымлівайце YouTube канал Вячеслав Сіўчык. Буду удзячны кожнаму за кожную дапамогу, параду, распаўсюд інфармацыі, каментар, за увагу. Трымаемся разом, будем разом. Жыве Беларусь, свой да свайго па свае. 11 траўня 80-годдзе битвы под Монте-Кассино. Монте-Кассино – это знакомитая битва, якая состояла з 4 этапов. Вот якраз 11 траўня пачаўся 4-й апошні этап, які закончыцца перамогай 18 траўня. А так, гэта аперацыя вайсковая в Італіі, яна заняла вельмі шмат часу, з 17 студзеня по 19 траўня, бо толькі тады была прорвана так званая лінія Густава. І гэта зрабіў другой корпус польской армии под кіраўніцтвам генерала Владислава Андерса. И в этом корпусе служила вельмі шмат белорусов, потому что вы ведаете, что в выніку пакта Молотова-Риббентропа советские войски оккупировали территорию Заходней Белоруссии и Заходней Украины, якая по ганебному Рижскому миру 21 года трапила в межвоенную Речь Посполиту. И Андерс
Владислав Андерс, ён здзейсніў практычна подзвіг, бо его корпус сфармаваўся в Савецкім Саюзе, але ж ён его змог вывесці, калі не памыляюсь, праз Іран на захад, і такім чынам уратаваў вельмі вялікую колькасць людзей. Так, на вайне гінуць жаўнеры і афіцеры, і генералы таксама, між іншым. Бітве пад Монте-Касіна загінула каля 1000 вайскоўцаў з корпуса Андерса. Пры гэтым ад 20 до 30% загінуўшых гэта беларусы. Але я глыбока перакананы, што постаць Владислава Андерса, яна вельмі важная для беларусаў, таму што гэта рэдкі генерал, палітык, які цалкам абараніў всіх сваіх салдат, якія воевалі, таму што саюзнікамі Захада был Сталин. Сталин настойваў на тым, каб вернуць себе сваіх подданых, як ён это лічыў. Але все бойцы, якія былі в войску Андерса, яны засталіся на Захадзе. Нават гэта ёсць в тых умовах подзвіг. За гэта удзячнасць мусіць быць і нас, і Украіны, да і палякаў, гераічнай постаці Владислава Андерса. А то, што ён з'яўляецца яшчэ вельмі талентавітым вайскоўцам, гэта якраз і показала бітва пад Монте-Касіна. Ёсць раман, які напісаў Кастусь Акула, в тым ліку і пра гэтую бітву, з магарнымі дарогамі. Раман, які быў напісаны, гэтая кніга была напісана на дыаспары, яна вельмі важна і для беларускай літаратуры, і для наогул беларускай нацыі. Бо былы працяг па-андерсаўцаў заўсёды і камуністычная прапаганда, і лукашэнкаўская, і пуцінская прапаганда, яны заснаваны на хлусні. Натуральна, людзі на дыаспары вельмі хацелі вярнуцца на бацькаўшчыну, якая была акупаваная камуністамі. Натуральна, камуністы хлусілі, вяртайцеся, все будет вельмі добра. Але каля 1000 жаўнераў і афіцэраў корпуса Андерса вернулася на Беларусь, вернуліся на бацькаўшчыну, і в ноч з 31 по 1 красавіка, з 31 сакавіка на 1 красавіка 51 года яны былі все арыштаваны і трапілі пад камуністычныя рэпрэсіі. Таму што такім пачварам, як Сталін, як Лукашенко, як Путін, ніколі нельга верыць. Ім, андерсаўцам, не даравалі, што яны змагаліся за свабоду. Яны гінулі за свабоду не толькі Польшы, яны гінулі за свабоду і Беларусі, і Украіны. Бо там хапала і беларусаў, і украінцаў. Вечная памяць герояў. І няхай ворагі беларускага народа заўсёды будуць вядомы беларускаму народу. І тады народ пераможа. Свой да свайго па свае. 18 траўня в суботу запрашаю беларусаў Варшавы скласці кветкі к помніку бітвы Монте-Касіны в Варшаве. Пачатак этой акцыі о 14 гадзіне 18 траўня. Збіраемся о 13:40 на выходе з метро Ратуш-Арсенал в бок археалагічнага музея. Свой да свайго па свае. Ну і самая апошняя навіна. 8 траўня 79-я гадавіна заканчэння Другой светлай вайны в Европе. Шановныя сябры, мы в Беларусі заўсёды удзельнічалі в акцыях на працягу апошніх десятгоддзяў 8 траўня на вайсковых могілках. Нагадаю, што гэтыя акцыі ініцыяваны былі згуртаваннем беларусаў-вайскоўцаў, якім кіраваў Мікола Статкевіч, лідер беларускай апазіцыі, адзін самы вядомы беларускі палітвязень, інфармацыю пра якога няма уже больш года, значна больш года.
і весь час ще накидываюць дезінфармацыю, калі розных дзеячоў таксама кажуць, што пра іх невядома, і адначасна ідзе інфармацыя в незалежных СМІ пра тых палітвязняў, якія знаходзіліся разам з імі в адной калоніі, ці бачылі іх недзе в іншым месцы. Пра Міколу Статкевіча ніхто не ведае, не мае інфармацыю, вельмі працяглы час, але ён шмат зрабіў для Беларусі, в тым ліку менавіта ён заклаў тую традыцыю, што 8 траўня мусіць быць дзень ушанавання памяці ахвяраў і герояў Другой светнай вайны, бо 9 траўня вайна закончылася толькі таму, што так захацеў Сталін. Ён не хацеў, каб гэта адбылося, як па всяму свету 8 траўня. А абыгралі тое, што розныя паясы, розніца ёсць в гадзінах. Ну а пасля 65 года, бо при Сталіне даты 9 мая практычна і не існавала традыцыі там нейкіх мерапрыемстваў. 65 года пачалося ўжо афіцыйнае святкаванне Дня перамогі, таму што камуністы хацелі прыкрыцца подзвігам нашых дзедоў, хаця Москва просто отсиделася за нашими спинами падчас Другой светнай вайны. І вы ведаеце, што в часы Пуціна вось гэтае можам паўтарыць, дзеды ваявалі, яно закладала тую жахлівую агрэсію Расійскай Федэрацыі ва Ўкраіны, тую імперскую палітыку, калі Москва прагне зноў захапіць шмат якія народы і краіны. Тут яшчэ ёсць адна вельмі такая сур'ёзная рэч. 79-я гадавіна. Это означает, что для сённяшняй моладзі все большей и большей абстракции з'яўляюцца все наши размовы про Другую светную войну. Бо я якраз того поколения, у якого реально деды воевали с нацистами. Мои внуки, які уже так само живут, ну это означает, что воюют ихние уже, воевали ихние уже прапрадеды. И зараз ідзе война, и зараз вельмі великая верагоднасць Трэцяй сусветнай войны. Больше того, гэтым летом хутчэй за все будет репетиция в Украине, які характер будзе мець Трэцяя сусветная война. Бо для этого практически все зроблено. Зараз все ресурсы Захода уже мусят легально поступать в Украину. В России просто пропагандовая вакханалія, якая трымаецца в тым ліку і на тым, што вельмі добра была описана в романе 1984 года у Джорджа Оруэлла по ракетных ударах. Там нема праблем з вербоўкай людей на войну. Гэта тлумачыцца не только пропагандой. Россия уже давно платит по $5000 в месяц своим вайскоўцам, якія пошли в Украину. Только недавно Украина так само подняла до гэтых коштов свои расцэнкі. Задзейнічаны вельмі великие грошы в часы расійска-украінскай войны. Грошы просто незразумелыя. Сапраўды мусіць Расійская Федерацыя траціць на войну в Украине, думаю, каля $1 трыльёна. И зараз якраз гэтым летом будзе вырашацца, колькі сродкаў здольны Захад вкласці ва Украіну, каб яна не проиграла. Бо ситуация там сёння вельмі трывожная и прагнозы досыць несуцішальныя. Летом будзе такая ситуация, якая может вельмі значна павялічыць верагоднасць Трэцяй сусветнай войны. Бо войны калі пачынаюцца? Калі нейкі бок абсалютна упэўнены в сваёй перамозе. Калі бы злачынец Пуцін не думаў, што он за 3 дні можа захапіць Кіеў, не было бы 24 лютого 22 года. А грунтавалася гэта менавіта не толькі на вайсковай моцы Расійскай Федэрацыі, бо аказалася,
что не только Россия дерьмо, а лишь российское войско дерьмо 24 лютого 2022 года. А лишь десятки миллиардов долларов были вкладены в России, в Украине, в так званый русский свет. То же самое робится в інших країнах. І страшно, что российско-украинская война дала другое дыхание гэтай злочинной империи зла, потому что сегодня российское войско значно мощнейшее, чем 2 года тому назад. Так, есть ЗСУ, самое серьезное войско в Европе. И верим в то, что гэтым летом все-таки, акрамя войсковых поспехов ЗСУ, будет подняты в Украине и той лозунг, который необходный всем народам, які змагаються с российской злочинной новой империей. Свободу народам, свободу особі. Лозунг, які забыты, але ж толькі ён і толькі беларускі цуд, каб Беларусь не была вайсковым полигоном вайсковым балконом для российского империализма, може уратаваць чалавецтва ад Трэцяй сусветнай войны. Беларусь – краіна, в якую мы мусім павернуцца. Краіна, якая заслуговує значна лепшай долі, чым сёння. Бо беларускі народ жыў, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!